Массаж. Гэта ох! Почилить, расслабиться. У іх тут весело, я б засталася. Літера Д. Дебаркадер. Рогачоў, Київ і вся Європа. Сирна консистенція, цілком сир. Во. Гейзер у Беларусі. Вось і все, вось і все. Вось Беларусь. Прывітанне. Мы на ўсходзе Беларусі. Вось Беларусь адкрывае Падняпроўе. А, гэта відэа? Якая прыгажосць. Як кажуць, ні адным не свіжам. Я зараз знаходжуся ў палацы Ігната Булгака. І калі вы думалі, што дорага-багата гэта толькі не свіж, то не. Вы афіееце, наколькі тут усё мажорна. Зараз я знаходжуся ў капліцы. Так, тут была свая капліца. А на тым месцы, дзе стаю я, быў пеўчы хор, які спяваў. Уяўляеце, як крута яны жылі, калі ў іх тут была свая капліца з крыжыкам, іконкай. У палацы. Вось каб вы дома у сябе такое зрабілі. Дорага-багата. Вы можете мяне спытаць, адкуль тут масонскі сімвал, але насамрэч гэта не масонскі сімвал, гэта хрысціянскі. І ў нашым падарожжы мы яго ўжо бачылі некалькі разоў. Напрыклад, на Сафійскім саборы ў Полацку, альбо герб Браслава. А таксама ён яшчэ ёсць на касцёле ў Воложине. Ближе к августу, к середине лета льды начинали подтаивать. Но что интересно, сырости грязи там не разводилось. Я тут падслухаў одну цікавую інфармацыю ад гіда, таму дзялюся з вами скрадзенымі звесткамі. Гэта лядоўня, у якой 200 гадоў таму захоўвалася ежа. Пакуль была зіма і нарастаў лёд, яго збіралі, абкладалі саломы і такімі вялікімі кубамі ставілі у гэтай лядоўні. Ён да самага жніўня мог захоўвацца і не таяў. А зараз такая спёка ў нас, што я б сам з задавальненнем пайшоў у гэту лядоўню. Шкада, што вось замкнёныя на ключы. Як вы можете заўважыць, палац зараз рэстаўруецца. Са столямі ўсё было дастаткова проста, яны захаваліся. А вось інтэр'ер, ён аднаўляецца па фотаздымкам Яна Булгака. І гэта не нейкая радня заснавальніка палаца. Ён быў проста фотографам, які сюды прыехаў і фотаграфаваў усё, што ўбачыў. Зараз я знаходжуся ў комнаце, дзе беларускія мастакі рэстаўруюць і аднаўляюць столю. У іх тут весело, я б засталася. Так. Мы знаходзімся ў жылічах. І вось зноў та самая чырвоная цэгла. Яна цягне мяне да сябе. Гэта выглядае як нейкая вежа, у якой павінны вадзіцца прывіды. Чырвоная моя цэгла. Акрамя таго, што гэтыя муры з чырвонай цэглы з'яўляюцца суперчарджерам для мяне, калісьці гэта быў гаспадарчы двор тога самага палацу, па якім зараз лазіць Ліза. Навуковы навуковец усіх навук, усіх гісторый, усіх краін. Але, магчыма, гэта неправда. А што гэта за выявы прыгожай жанчыны над маёй галавой? Пагаворваюць, па легендзе, што гэта першая жонка Ігната Булгака, якая нарадзіла яму 3 дзяцей, якую ён так кахаў, а яна ўзяла ды памерла. А ён так яе кахаў, што сказаў яе выявы вось наляпіць па ўсяму палацу. І настолькі ён яе кахаў і сумаваў па ёй, што потым яшчэ і на яе сястры жаніўся і 7 дзяцей зрабіў. Вось такая гісторыя кахання. Род Булгакаў быў не менш старажытны за
радзівілаў, але яны былі не такія распіараныя, таму што займаліся эканомікай, бізнесамі рознымі, а не палітыкай. Вось і ўсё, вось і ўсё. Пакуль Мікіта і Ліза дзесьці там гойсаюць па спякоце, я адшукаў утульны сквер з лаўкамі і вырашыў пасядзець на кожнай. Пачыліць, расслабіцца. Калі будзеце ў гэтых мясцінах, вазьміце на карандаш ці на аловак гэтую алею. І вашае жыццё зайграе новымі фарбамі. Сябры, мы открываем Рогачоў. Сёння мы завершым свой челлендж паміж рагачоўскай згушчонкай і глыбоцкай. Адкажам на адвечнае пытанне. Я-то больш люблю глыбоцкую. А ты, Мікіта? Гэта зноў відэа, блін. Праверым, наколькі рагачоўцы ведаюць сваю родную згушчонку, якая відаць, што ці не ў кожнай хаце павінна быць на стале. Добрый дзень. Скажите, ці ведаеце вы рагачоўскую згушчонку, якая на смак? Вкусная. Да? А з глыбоцкай? Мы здесь живем, и мы ее едим. А з глыбоцкай вы не пераблытаеце? Ну, з глыбоцкай згушчонкой. Такое не едим, едим только свои белорусские. Хорошо. Вы знаете что? Я вам так скажу, сябры. Салодкая згушчонка заўжды дапамагае ад кіслай міны. Вось штосьці ў жыцці такое кіслае, ты пад'еў і табе ўсё добра. Пакуль у рагачоўцаў усё і так добра, і ім не трэба салодкага. У глыбокім, дарэчы, усе хацелі. Я могу сказать по цвету. По цвету это любое скажу вам. Давайте так, я куплю у вас одну поездку, а вы со мной по згушчонку поедете. Водка была, может, поговорили. Да ўсіх людзей, якіх мы сёння падыходзілі са згушчонкамі, мы атрымалі адмоўны адказ. Яны сказалі, што рагачоўская згушчонка смачней, але спрабаваць яны яе не хочуць сёння. Ворша гэта зусім іншы горад. Мы ў Рагачове. Просто я ловлю нейкія флешбэкі. Але калі глядзець крыху шырэй, нешта ўсё ж быццам нагадвае пра назву горада. Гэта скарпіён. Гэта ў Рагачове стаіць недабудаваны помнік скарпіёну. Вось ёсць хвост, ёсць вось цельца, вось гэта, не хапае толькі яму вось гэтых ягоных пям-пям-пям лапак, і вось тут такія штукі. Дык вось чым яна мне воршу нагадвае. Гэта эфект Караткевіча. Я цяпер прашу афіцыйна занесці гэтую энцыклапедыю. Горад Рагачоў вядомы тым, што там нарадзілася, жыве і працуе, і піша паэтка Наста Кудаса, моя любимая беларуская паэтка. Прывітанне, Наста. Прывітанне. Многія і паэты, і не паэты, і людзі іншых прафесій сцякаюцца ў Мінск. А ты ўсё роўна застаешся жыць у Рагачове. Чым цябе так прываблівае гэты горад? Магчыма, сапраўды паўплывала тое, што я тут нарадзілася ў гэтым маленькім горадзе, я па-іншаму адчуваю свет. Для мяне вельмі істотныя мае дрэвы, вот мае сцежкі, якімі я хаджу ў Мінску, я б вельмі сумавала без гэтага, і ён для мяне быў занадта шумны, занадта шматлюдны. Вось ты, Наста, была калі-небудзь у Пінску? У Пінску не была, але вельмі хачу. Лічыцца, што Пінск гэта Палесе, ну, сталіца Палесе, так нават гімн ёсць такі, у нас Пінск сталіца Палесе. А лічыцца, што Рагачоў гэта Падняпроўе. І вось што такога адметнага ёсць у гэтым Падняпроўі, пра які ходзяць легенды? Гэта іншы ландшафт і іншыя людзі. Мне здаецца, мы вельмі залежым ад ландшафту, якім мы жывём. Ну, так. Таму што вот Дняпро, ён шырокі, пакручасты, у ім ёсць такая магута. Мне здаецца, вот і людзі тут такія больш прызвычайны такіх прастораў вольных. Там Прыпяць, яна такое адчуванне, што всё нібыта так вот туды прыціснута ўніз і так, ведаеш, так вот як па батоне масла так вот размазана. Згушчонку па батоне. Да. Вот. І там зусім нейкае вот іншае адчуванне сябе, і хацінкі гэтыя па-іншаму збудаваныя, і людзі па-іншаму сябе паводзяць. Я раскажу табе крыху інфармацыі пра Прапойск, які Слаўгарад, але Прапойск. Горад вельмі стары, і як казаў бы Глеб Лабадзенка, Масквы не было. Варшавы няма, Берліна няма,
Вільні нема. Шалавецтва толькі яшчэ ў люльцы ляжала, а беларус тут ужо сидзеў у карчме і піў медавуху. Быў сур'ёзна наладжаны трафік у Кіевскае княства і ў Новгародскае. Але трэба мысліць шырэй. Гэта ўжо прям зараз нікім не заняты трафік Рагачоў-Кыяў. А там і Рагачоў мора, нейкае чорнае мора. А гэта значыць, што это трафік Рагачоў і ўся Еўропа. Дзе трэба вось сюды хуценька баржу, так, на яе згушоначку і пом-пом-пом, паплылі. Я думку закінуў, мне 5 адсотачкаў потым. Цікавае месца – гэта дуб кахання, каля якога маладыя пары павінны цалавацца. Тут нават ёсць знак, які ўказвае, што гэта менавіта тое самае месца, на якім трэба цалавацца. Але ёсць у гэтага дуба маленечкі недахоп. Гэта не дуб, гэта ліпа. Сош. Літара Д. Дебаркадзер. Што гэта такое? Зараз мы спытаем у яго ўладальніка. Если по-простому объяснить, это не самоходное плавучее средство, которое предназначено для каких-то перемещений, для жизни, проживания, для жизни людей. Чаму гэта месца унікальнае? Таму што яно ў Беларусі такое адно і знаходзіцца пад Рагачовым. В этом году уровень реки побил рекорд 10-летней давности на 15 сантиметров. Посмотрите на стойке, где заканчивается побелка, вот полоса такая серая. И к этой полосе еще нужно добавить 15-10 сантиметров. Это был уровень реки. Если бы он был забетонированный и стоял, это где-то вот так он был бы в воде. То спрашивают, он плавает? Нет. Он стоит? Нет. Он на плаву. Вода поднимается в реке, и он поднимается вместе с этими трапами. И вот эти трапы по весне, они не вниз стоят, а наоборот вверх чуть-чуть приподнятые. Якая максимальная колькасць чалавек можа памясціцца? Ну, на сегодняшний день мы можем принять около 36-40 человек. Вось краявіды у вас тут неверагодныя. Чым яшчэ можна у вас займацца, акрамя як, канешне, чыліць на расслабоне? Ну, чилить на расслабоне, здесь можно еще заниматься рыбалкой. Грибных мест очень много. Жена каждый год ходит в лес, собирает очень много лисичек. Не надо далеко уходить, за территорию здесь санатория ушел, все есть. На лодках можно у вас тут кататься? Можно на лодках кататься. Вот у нас это лодки рыбацкие. Дебаркадзер, я заходжу і гляжу, як правільна. Вось з якога разу вы запомнили гэтае слово? Не поверите, тоже так же тяжело было всем запоминать это слово дебаркадер. Из моих родных, близких, друзей уже никто не путает, никто ни склонения не меняет. Ну, гэта ўжо вопыт, бо я сюды і ехала, ўсё чытала, гэтае слово чытала. І ўсё роўна заўсёды падглядваю. Дебаркадзер. Як вы можете заўважыць, тут такі аўтэнтычны савецкі стыль, і гэта дабаўляе вось нейкую асобую атмасферу на дебаркадзеры. Больш таго, тут ты можаш сам пайсці штосьці сабе прыгатаваць вольна, так павольна. Тут як быццам бы час, ён цягнецца даўжэй. Для мяне гэта сапраўднае месца сілы, і я вельмі хачу сюды патрапіць зноў, толькі ўжо без камер. Бусь, Беларусь. Приезжайте, мы будем рады встретить, пообщаться. Мы уделим очень много внимания для того, чтобы вам было здесь уютно и хорошо. Сябры, мы приехали в такое цудоўнае место. Улица Озерная 7. Место называется Славное. Мы сегодня будем учиться варить сыры по старой белорусской традиции. Командуйте, что робить? Включаем плитку, наливаем в кастрюлю свежее молоко,
И будем ждать, пока оно нагреется до 90 градусов. Мы туда будем добавлять кислоту, чтобы оно у нас сбеглось. Сколько видов сыру вы умеете готовить? 5 видов сыра. Но на сегодняшний день у нас только 2, потому что 14-го у нас был Маковей, медовый спас. И весь сыр Голубой забрал. креницы. Да, Так. весь сыр распродали. Творожное мы занимаемся сырами типа адыгейского. Значит, топленое молоко у нас с чесноком, укропом, с паприкой, сладкий с цукатами. И в этом году у нас изюминка нового сыра пикантный, с прованскими травами. Натурпродукт. Да, да. Но он у нас, конечно, и 2 недели не лежит. Мы его сварили, он сразу у нас реализуется. Когда у нас приезжают гости, мы подаем сыр, дегустация у нас происходит, и домашнее вино Изабелла. У нас были французы и оценили, что говорят, вот у нас тоже с сыром подается вино. И у вас тоже. И они как-то вот это восприняли, так хорошо восприняли. Мы же возродили все наши старинные рецепты, все это сыроварение, это же все наших предков. У нас 10 литров молока, я добавлю 2 ложки. А так мы на 10 литров добавляем 100 грамм. Теперь немножко подержим его на плите, чтобы оно немножечко закрепилось. Это все мы выливаем в дуршлаг. Соли достатково было? Ну, вроде бы да. Чем выложить нашу творожную массу, мы ложим масло. Сыр адыгейский, да? Да. Белорусско-адыгейский. Тамара Ивановна, давайте будем спробовать наш адыгейский с пикантными нотками сыр. Ну, выглядає як сыр. Сырная консистенция, цілком сыр. Только теплая ще. Во. Тамара Ивановна, мы даем этому сыру докладно бузьку. Новых сортов, каб не 5, а 25. Опа! Спасибо. Все тримається. Спасибо. Я знаходжуся каля блакітнай крыніцы, што пад Слаўгарадам. Гэта месца, яно абвеяна шматлікімі легендамі і таямніцамі. Знакамітае яно яшчэ з дахрысціянскіх часоў. І пагаворваюць, што хрысціянілі гэта месца, а потым тут і хрысцілі радзімічаў, цэлае племя. Што цікава, адкуль узялася гэтая вадзічка? Па легендзе Вялі закахаўся ў іншую багіню. А там быў яшчэ бог, з якім яны ці з Вялісам ваявалі, і вось гэты бог таксама не удакладняецца, які ён штосьці там зрабіў, хацеў увесці гэтую дзяўчыну, а яна такая: не, я кахаю Вяліса, і пабегла, аб камень спатыкнулася і стала вось крынічкай. Гэтая крыніца, яна адна з самых старажытных і самых вялікіх у Беларусі. А яшчэ, каб вашае жаданне споўнілася, трэба яе прайсці туды і назад 3 разы. Дзеля вас, беларусікі. Калі гэта не спрацуе, то я не ведаю, што нам яшчэ дапаможа. О, гэта ох! Вадзічка, яна поўнасцю празрыстая. Гэта эталон празрыстасці вады ў Беларусі. Я ўсё яшчэ не здаюся і раблю ўсё дзеля нашага з вамі жадання. Спадзяюся, вы мяне разумееце. Апошні, 3-й раз. Ох, ну давай. За ўсіх прашу. Яшчэ адзін важны момант пра гэтую крынічку. Кажуць, што раней яна біла ў чалавечы рост. Гэта быў сапраўдны гейзер у Беларусі. Але ж вада тут вельмі халодная. Дзеля вас апошні раз я праходжусь. Маё жаданне павінна збыцца. Ух! Будь Беларусь. Ты ляцеў, куды так хацеў, што начамі заснуць не мог. Пераходзячы на фальцэт, спяваў песню чужых дарог. Цяжка толькі пакласці старт, а далей усё ў тваіх нагах. У кішэні увесь твой скарб. Я зараз буду крыху Мікітам і крыху Лізай, калі скажу, што сапраўды так прыгожа і сапраўды 10 бусек з 10 насамрэч класнае месца. Ніколі тут не быў, але спадзяюся, што вось вы таксама сюды завітаеце ваши ўражанні. Немагчыма не сказаць, што гэта 10 з 10, таму што гэта 15 з 10. Ну, а я буду просто Мікітай Бялевічам і скажу:
Вау! А мы застанемся самі сабой. Ставьте буску гэтаму відэа, подписывайтесь на канал и подорожничайте по Беларуси. Будьте здоровы. Пакуль! І цяпер так неважна чым, самалётам ці цягніком, кіламетры дарог лічыць.